Лукашенко на святы застаўся без колі, яго спецслужбы прашляпілі забойства, а ў беларускім агурковым каралеўстве здарылася чарговая бяда. Вітаем, сябры, гэта нашы нівы, зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко расказаў пра забойства, ягоны сын Коля не прыйшоў на свята. Учора пасля парада ў Маскве Лукашенко хуценька вярнуўся ў Мінск, ускладаць кветкі, выступаць каля вечнага агню на плошчы Перамогі. Прычым выступаў ён у атачэнні ўсёй сваёй номенклатуры, але не ўсё сям'і. Вакол Лукашэнкі выстраіліся кіраўнікі ўрада і старшыні сілавых ведомстваў і святары. Былі нават прапагандысты Азаронак і Мукавошчык. А вось сыноў Лукашэнкі прысутнічала толькі двое – Віктор і Дмітрый. Мікалая на свяце не было. Як піша канал Антона Матолькі, яшчэ 4 мая Коля Лукашенко з групай беларускіх чыноўнікаў паляцеў у Кітай. Дакладныя мэты паездкі невядомыя, але ўрадавы самалёт і па гэты дзень знаходзіцца ў Пекіне. У афіцыйнай прамове ўсё было чакана. Кепскі захад, моцны ціск, ну і гэтак далей. Нічога новага. А вось пасля Лукашенко выйшаў да прапагандыстаў пагаварыць без паперкі. И тут, як звычайно, яго понесло. Просто послухайте сами. Мы ни на кого не собираемся нападать. Но все должны понимать, за нами не заржавеет. И все их разговоры, ах, вот они тут чего-то, Путин там Лукашенко толкает. А потом говорит, ну он же дурной, цитирую на меня, он же дурной, у него линий нет. Абсолютно правильно говорят. Я далеко не дурак, но линий нет. Таксама Лукашенко паабяцаў эканамічную катастрофу. Па яго словах, даляры еўра цяпер нікому не патрэбныя. Амерыканская валюта і ўвогуле абрынецца ў самы бліжэйшы час. Акрамя таго, Лукашенко загаварыў пра скандальнага польскага суддзю Томаша Шмітта, які папрасіў прытулак у Беларусі. Ён паведаміў, што загадаў прыставіць да суддзі ахову, каб той не паўтарыў лёс мінулага перабежчыка Эміля Чэчкі. Па словах Лукашэнкі, Чэчка не скончыў жыццё самагубствам, а яго забілі. Праўда, хто здзейсніў гэтае забойства, Лукашенко не ўдакладніў, абмежаваўшыся звыклым «яны». Але тут звернем увагу, калі прыняць словы Лукашэнкі пра забойства на веру, то як тады працуюць яго сілавікі і спецслужбы? Яны мала таго, што дапусцілі забойства важнага персанажа проста ў беларускай сталіцы, дык яшчэ не знайшлі вінаватых, бо каб знайшлі, то пра гэта б дакладна трубілі на кожным куце. Але нічога такога няма. Цішыня. Неанацыст, які палюбіў Лукашэнку, альбо займальныя метамарфозы дзіўнага персанажа. Прапагандысту Алексею Дерманту знайшлі новую працу. Яго зрабілі галоўным рэдактарам навукова-метадычнага часопіса для настаўнікаў «Гісторыя і грамадазнаўства». Цяпер жа галоўная задача Дерманта – ператварыць яго ў навукова-папулярны прапагандысцкі лісток. Для гэтага нават зменяць назву, на якую, праўда, пакуль невядома. Але Дермант хваліцца, што цяпер у яго выданні будуць пісаць пра геапалітыку і эканоміку. Як будуць пісаць, зразумела, безумоўнае ўхваленне Лукашэнкі і Расіі і прыніжэнне Захаду. Незразумела, праўда, чаму кіраваць выданнем паставілі менавіта Дерманта. Магчыма, проста вырашылі аддзячыць яму за ўхваленне рэжыма і ўзнагародзіць няпыльнай працай. Але самае цікавае тут – персона Алексея. Гэта красамоўны партрэт людзей, якія сёння актыўна падтрымліваюць уладу і робяць выгляд праўладных філосафаў і палітолагаў. У пачатку 2000-х Дермант быў не паганцам, скажам так, з правым ухілам. Настолькі правым, што Алексей падтрымліваў адносіны з еўрапейскімі неафашысцкімі партыямі і нават прывозіў іх у Мінск. Тады, будучы прапагандыст, лічыў і сябе і ўсіх беларусаў балтамі. Гаварыў выключна на беларускай мове, выступаў супраць расійскага ўплыву, але пасля зрабіў ідэалагічны кувырок. Настолькі радыкальны, што цяперашнія погляды Дерманта цалкам супрацьлеглыя мінулым. Ён ужо падтрымлівае і Расію, і вайну, і Пуціна з Лукашэнкам, размаўляе і піша па-руску і нават уступіў у камуністычную партыю. Калісьці Дермант вучыўся ў Польшчы і выкладаў у еўрапейскім гуманітарным універсітэце, які знаходзіцца ў Літве. Цяпер жа Алексей пляжыць Польшчу, называючы яе гіенай Еўропы і сумуе па часах НКВД і Дзяржынскага. Таксама
Таксама Дзермант нібыта паверыў у ідэі еўразійства. Той самы асобны антызаходні шлях для нашага рэгіёна, пра які так любяць гаварыць у Расіі. Можа, вы чулі пра маскоўскага псеўдафілосафа Дугіна? Дык вось, у выніку Дзермант ператварыўся ў беларускую пародыю на таго. Пасля 2020 года, калі лукашэнкаўцы зразумелі, што моцна прайграюць у медыа сваім апанентам, яны пачалі выцягваць на свет Божий і жука, і жабу. Абы толькі тыя ўхвалялі Лукашэнку і ганьбілі пратэстоўцаў. Дзерманта пачалі запрашаць і на БТ, і на АНТ, і нават у Маскву на перадачу Салав'ёва. На нейкі час ён нават атрымаў сваю перадачку на беларускім тэлебачанні, а Лукашенка выпісаў яму асабістую падзяку. Праўда, бліскучай кар'еры ў сістэме ў Дзерманта ўсё ж не атрымалася. Яму ці то не давяраюць праз мутнае мінулае, ці то проста не ўспрымаюць яго ўсур'ёз. Для параўнання, калега Дзерманта па ўхваленню Лукашэнкі Александр Шпакоўскі за апошнія пару гадоў нармальна так узляцеў. Спачатку Шпакоўскага зарабілі дыпламатам, адправіўшы ў беларускую амбасаду ў Маскве, а цяпер і ўвогуле прызначылі дэпутатам у парламент. А ўсё, што атрымаў Дзермант, гэта панылы профільны часопіс, які ніхто не чытае і чытаць яўна не будзе. Чарговая трагедыя ў агурковым каралеўстве. У аграгарадку Альшаны Столінскага раёна 15-гадовы падлетак на «Жигулях» збіў 7-гадовага хлопчыка. Дзіця забрала хуткая, цяпер малы ў бальніцы. Але галоўнае пакаранне можа панесці зусім не падлетак, які быў за стырном. Да і паведамляе, што кіроўца скарыстаўся аўтамабілем свайго бацькі. І на гэтага бацьку цяпер завялі крыміналку за прадастаўленне машыны асобе, якая не мае правоў кіравання. Мужчыну пагражае да 5 гадоў калоніі. Але адметна тут вось яшчэ што. Гэтая гісторыя, на жаль, даволі тыповая менавіта для альшанаў, вёскі беларускіх агурковых каралёў. Гэты аграгарадок вядомы заможнасцю фермераў. У вялікіх сем'ях амаль усе працуюць на гаспадарцы. Вырошчваюць агародніну, якую пасля прадаюць фурамі. Многія фермеры за сезон зарабляюць каля $1 мільёна. Адпаведна, амаль усе, пачынаючы з ранніх гадоў, маюць машыны і машыны неблагія. І для альшанаў падлетак за рулём не рэдкасць. Як, на жаль, і аварыя з удзелам такога кіроўцы. Навіны пра парушальнікаў правілаў непаўналетніх бяспраўнікаў з Альшан з'яўляюцца перыядычна. Такія кіроўцы то збіваюць іншых людзей, то разбіваюцца самі. Часам і насмерць. Прычым для мясцовых непаўналетнія за рулём машыны гэта не тое, каб праблема, а хутчэй норма. Нярэдка, калі даішнікі лазяць пагоню і спрабуюць затрымаць парушальніка, гэта сканчваецца нечакана. Збіраецца натоўп, які спрабуе адбіць свайго ад сілавікоў. Прычым такая норма паводзінаў, маўляў, мы тут жывём па-свойму, распаўсюджваецца і на іншыя сферы жыцця. Акрамя ўсяго іншага, Альшана гэта яшчэ і вялікі цэнтр пратэстантаў. І рэлігійнасць таксама накладае свой адбітак. Напрыклад, у 21 годзе ў разгар пандэміі у Альшанах адкрылі пункт вакцынацыі ад кароны, але закрылі яго ўжо праз 3 тыдні, бо з 8-тысячнай вёскі не прыйшоў прышчапляцца ніводзін чалавек. Падобна нас чакае чарговая гучная крыміналка. Сілавікі пахваліліся, што затрымалі цэлую таямнічую групу, якая дапамагала беларускім бізнесоўцам эканоміць на падатках. У затрыманых і офісах іх кліентаў прайшлі ператрусы, заведзеныя крымінальныя справы. Калі коратка, то сутнасць такая. Памагатыя выпісвалі бізнесменам фіктыўныя дакументы пра рознага роду паслугі. Мэтай такіх афёр было панізіць выдаткі прыватных кампаній і такім чынам дапамагчы ім плаціць менш падаткаў. Грошы, якія кампаніі пераводзілі падстаўным фірмам, пасля здымалі самі ўдзельнікі злачыннай групы. Яны пакідалі сабе ганарары да 25% ад усёй сумы, а астатнія аддавалі назад службовым асобам кампаній кліентаў. Тыя, у сваю чаргу, з наяўных грошай плацілі работнікам заробкі ў канвертах, а частку забіралі сабе. Цяпер усіх чакаюць СІЗА, суды, а пасля, хутчэй за ўсё, калонія. Колькасць фігурантаў не агучваюць, але вядома, што па справе прайшло больш за 20 ператрусаў. Фаварытка Лукашэнкі пайшла ў санітаркі і бінтуе параненых салдат.
Праўда, пакуль толькі для пастановачных фотаздымкаў. Здаецца, дзень перамогі ўжо адсвяткавалі, але працягваюць з'яўляцца ўсё новыя і новыя фота і відэа беларускага пабедабесія. Адзначылася і нацыянальная школа прыгажосці, якую узначальвае лукашэнкаўская фаварытка Бажэна Ярэміч. Падрабязней пра яе глядзіце ў нашым вялікім сюжэце. Спасылка проста зараз бачна ў верхнім куце экрана. Дык вось, Ярэміч і яе прыгажуня адзнялі цэлую фотасесію ў савецкай форме. Пры поўным макіяжы і з ідэальнымі укладкамі дзяўчаты імітуюць савецкіх снайперак і санітарак і тырчаць за копах з трохлінейкамі. На здымках заўважная сама Ярэміч, а таксама міс Беларусь 2023 Элеанора Качалоўская. Дзяўчына знайшла стары чэк і параўнала, як змяніліся цэны ў Беларусі з 2015 года. І тут любыя каментары залішнія. Просто зірніце самі. У меня в руках чек на продукты с 2015 года. Давайте пройдемся по позициям, соберем такие же и сравним, какая же будет разница в цене. Буду переводить старые деньги на новые сразу же. Смотрите, чипсы Лейс были рубль 69 за 150 грамм, стали 4,39 за 140 грамм. Вода Бонаква 64 копейки за литр, стала рубль 65 за литр. Шоколад Альпен Гольд был рубль 19, стал 3,69. Бананы за килограмм было рубль 69, стали 4,79. Ну и итог. В 2015 году мы отдали за все эти продукты 4,85, а в 2024 13,64. В общем, все подорожало. Мацюкі ў жывым эфіры БТ. Галоўны трэнер гродзенскага Нёмана Ігар Кавалевіч вядомы рэзкімі выказваннямі і не заўсёды карэктнымі паводзінамі на полі. Напярэдадні ў ягоным прафайле з'явіўся яшчэ адзін падобны эпізод. Нёман прымаў мінскае Дынамо ў паўфінальным матчы Кубка Беларусі. Першы тайм завяршыўся па нулях, што не задавальняла Гродна, бо ў першай гульні мінчукі перамаглі з лікам 1-0. Ідучы ў падтрыбуннае памяшканне на перапынак, Кавалевіч даў не зусім пахвальную характарыстыку суддзі, што трапіла ў жывую трансляцыю канала «Беларусь-5». Дарэчы, у другім тайме трэнера наогул выдалілі з поля за спрэчкі з суддзямі. Але ягоны Нёман змог забіць 2 мячы і прабіцца ў фінал Кубка, дзе згуляе з Іслаччу. Вось такія навіны. Подписывайтеся, ставьте свои лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву и любите Беларусь. Жадаем вам добра адпачыць на вялікіх выходных и сустрэнемся ў сераду.